Адказваючы на гэтае пытанне, мои дарагія, трэба нам угледзецца ў матэрыю 5 касцёльных запаведзяў, з якіх чацвёртая кажа, што належыць захоўваць ва ўстаноўленыя дні пост і ўстрыманне ад мясных страў, а ў перыяды пакаяння не ўдзельнічаць у забавах. Што ж такое перыяды пакаяння, скажа нам Кодэкс кананічнага права, канон 1250. Днямі і часам пакаяння ва ўсім касцёле з'яўляюцца ўсе пятніцы на працягу ўсяго года, а таксама час вялікага посту. Што гэта азначае, мои дарагія? Тое, што такі ўдзел у гучных забавах, мерапрыемствах сапраўды не з'яўляецца чымсьці уласцівым у пятніцу. Таму ў пятніцу стараемся абмяжоўваць гэтыя справы. Стараемся сапраўды ўстрымліваць час пакуты, посту, каб звярнуць увагу на штосьці вельмі важнае, на кагосьці вельмі важнага. На гэты час, каб гэты час нам прынёс сапраўды добрыя плады. Дзеля гэтага існуюць у касцёле 5 касцёльных запаведзяў, каб сапраўды дбаць о дабро вернікаў, каб дбаць о маральнае выхаванне нашае і каб сапраўды старацца жыць у цнотах Пана Бога.